Свою молодость он отдал для науки и цноты. За век свой он зведал и холод, и смрок сутарення. Спагада до ближних, вось існасть его на істоти. Тяжкое життё его все, это шлях до збавення. Ян Антоній Чачот прийшов у гэты світ на Новоградщині у сям'ї безземельного шляхтича. Азы навуки молодий чоловік спостігав у домініканській школі у Новоградку. Менавіта тут ён моцна і на ўсё жыццё пасябраваў са сваім аднакласнікам Адамам Міцкевішам. З дзяцінства Чачот быў паэтам, як Адам. І хоць яны былі нібы звязаны адной душой, значна адрозніваліся знешнасцю, характарам. Чачот, можа, адзіны, каму дазволена было бурчаць на Адама, дакараць яго, рабіць яму заўвагі. З успамінаў Ігната Дамейкі. У 1816 годзе выдатнік Ян Чачот становіцца студэнтам Віленскага універсітэта, абраўшы факультэт маральных і палітычных навук. Па рэкамендацыі Адама Міцкевіча ён становіцца ўдзельнікам таемнага таварыства філаматаў і прымае ў ім самы актыўны ўдзел. Зараз мне яшчэ хочацца працытаваць адзін з лістоў Чачота да Адама Міцкевіча. Ну, яны ўсе былі жывымі людзьмі, і нічога чалавечае не было чужое філаматам і філарэтам. Успомніўшы цябе, піша Ян Чачот, мы ўсе разам зусамавалі, але всякія турботы тонуць у добрым пітве. Выпілі за твоё здароўе, каб ты быў здаровы і заўсёды шчаслівы. Віно падбадзёрыла нас, і мы заспівалі оду на твой прыезд, якую я толькі што цытаваў. А далей мы співалі верш, напісаны той мовай, на якой наш люд вясковай песні простыя свае, найчулівія пяе. Жывучы ў цяжкім прыгнёце, век працуючы ў поце, на неўдзячных нас у полі з марыю аб лепшай долі. На паэтычным спаборніцтве, што адбылося 21 снежня 1818 года, Ян Чачот быў прызнаны трэцім паэтам сярод філаматаў пасля Адама Міцкевіча і Тамаша Зана. Пасля выкрыцця таемных таварыстваў Віленскага універсітэта Ян Чачот быў арыштаваны і амаль год правёў у вязніцы, пакуль ішло следства. Менавіта ён разам з Тамашам Занам і Адамам Сузіным узяў усю віну на сябе. Таму прысуд атрымаў даволі жорсткі – 10-гадовае выгнанне ў глыб расейскай імперыі. Пташка, пташка, скуль лятіш ты ці не з нашых ніў, каб пачуць мне, што аб мілай я б шчаслівы быў. Для мяне Ян Чачот найперш паэт. Яшчэ ў Наваградскай дамініканскай школе ён на ўсё жыццё пасябраваў з Адамам Міцкевічам. Менавіта Чачот напісаў па-беларуску вось той славуты верш альбо оду на прыезд, чаканы прыезд Міцкевіча з коўні на адну з філаматскіх урачыстасцяў. Едзе міленькі Адам, глядзіце аонь, аонь, ды ён харашэнькі сам пад ім вараненькі конь. Крэпасць Кізіл, потым Уфа, Масква, Цвер і Таржок. Гэты час Яну Чачоту давядзецца правесці па-за межамі радзімы. На чужой зямлі ён перакладае апавяданні амерыканскага пісьменніка Вашынгтона Ірвінга і таксама, дзе толькі можа, збірае мясцовы фальклор ды этнаграфічныя матэрыялы. Толькі ў 1833 годзе паэт, даследчык і былы філарэт вяртаецца ў Беларусь, у мястэчка Лепель.
Головною же працею у гэты час стало збірання народних пісень, унікальних і неповторних. А ще про 6 років Ян Чачот нарешті отримав дозвіл вернутися на рідну Новоградщину. Ян Чачот, його діяльність може розглядатися в контексті агульноєвропейським нашого регіону Європи. Справа тим, що він був активним діячом першого етапу формування національного руху. Приблизно однолько він сюди починався. З вивчення фольклору, якої етнічної супольності, вивчення мови, вивчення історії. Це була перша фаза, коли науковці дослідували свою супольність. Друга фаза, коли вони починали національну агітацію. Коли діячі національного руху починали переконувати удельников своей этничной группы, что они особый народ. Не диалект, не частка некого иншего народу. И потом уже начиналась третья стадия, стадия массового руху, когда уже процессы будования нации становились незворотными. Так вот, Ян Чачот не дожил до другой стадии. Он працавал на первом этапе, он выучал нашу традиционную культуру, і тим самим причинився до початку білоруського національного руху і до початку сучасної країни Білорусі. За своє життя Ян Чачот зібрав біля 1000 оригінальних білоруських пісень. Вони були видадені у 6 зборниках під назвою «Селянські пісні» з Наднемана і Двіни. Будуть неколі, про скільки віков після нас, шкадаваць і заслужана папракаць сённяшнія часы, калі мы не збярем рупліва гэтых помнікаў і не перададзім нашчадкам, пісаў Ян Чачот. Ян Чачот увайшоў у нашу гісторыю таксама як лінгвіст, бо яшчэ ў 1846 годзе ў прадмове да аднаго са сваіх зборнікаў зрабіў нарыс граматыкі беларускіх гаворак. Фактично, поэт першим поспробовал окреслить нормы еще не распрацаванного правопису нашей мовы. Важная частка творчей спадщины Яна Чачота – это 10 ягоных балладов, заснованных на белорусском фольклоре, на наших легендах і паданнях. Серед їх можна значить балади «Світязь», «Новоградський замок», «Радзівіл» або «Заснування Вільні». Уже у наш час була знайдена ще одна унікальна праця, я б сказав, Яна Чачота, яка має назву «Слови прадавніх ліцвінів до 1434 року». Це спроба Чачота в вершованій поетичній формі викласти нашу історію старожитних часов. У 1996 році гэтыя пісні Чачота, присвячені діям давніх ліцвінаў, загучалі у беларускім перакладзе. Особливо пленным отрымалось супрацовництво Яна Чачота и знакомитого композитора Станислава Манюшки. А пошни на верши и переклады поэта написал 22 песни, более чем на слову любого иншего автора. Помер Ян Чачот 23 жнивня 1847 года у вёсцю Ротніцы поблизу Друскенікаў, куды выехаў на лікаванне. Выдатны паэт-рамантык, драматург, фалькларыст і этнограф, напэўна, самы блізкі сябра Адама Міцкевіча, адзін з пачынальнікаў беларускага нацыянальнага адраджэння. Ян Чачот – это особа уже напрямую связанная с белорусским национальным рухом и с белорусским адраджением. Свядома займался белорусским фольклором,
вивучав пісні, байки, поданні, сам писав по-білоруску. Не змог скончити, на жаль, Віленського університету. Відвучився там год, потім був вимушений відійти, тому що бідний був, не було чим платити за навчання. І він був сябром тайних товариств Віленського університету, філоматів і філаретів, працював. Навіть після того, як за це потерпів, все рівно вернувся назад цю працю і надалі протягував цю свою працю. Ну, чоловік заслуговує пошани, його не зламали різні життєві бури, і тому він у Білорусі доволі відомий у порівнянні з іншими діячами, коли в початку білоруського одродження.